Прадстаўнікоў ваенных камісарыятаў рэгіёна са зброяй у руках на палігоне убачыш нячаста. Да прыкладу, і такія зборы, а дакладней праверка з боку Генеральнага штаба ўзброеных сіл краіны праходзіць раз у 3 гады. Зразумела, кірунак дзейнасці гэтых вайскоўцаў адрозніваецца ад калег, якія службу нясуць у часцях. Пры гэтым форма і пагоны абавязваюць добра валодаць усімі ваеннымі навыкамі. Таму заняткі кожны месяц. Зараз праверка на завяршальнай стадыі, здача прафесійнай службовай падрыхтоўкі. Туда входит 7 предметов деятельности, и одним из предметов является огневая подготовка. Есть предметы, которые непосредственно профессиональной должностной направленности для военных комиссариатов является это основа войсковой мобилизации, специальная подготовка и защита госсекретов. Это основные предметы деятельности. Праверка военных камісарыятаў рэгіёна не толькі практычная, а і тэарэтычная. Вайскоўцы праходзяць пісьмовыя тесты. Вопросы разного порядка, то есть если взять идеологическую подготовку, это идеология нашего белорусского государства, строение парламента, скажем так, из истории белорусской государственности. Ну, в целом, по уставам вооруженных сил это сюда включается строевой устав, дисциплинарный устав, устав внутренней службы. Что касается тактической подготовки, это именно вопросы, связанные с тактикой вооруженных сил Республики Беларусь. Для самих жа прадстаўнікоў ваенных камісарыятаў такая праверка свайго роду гонка, магчымасць параўнаць узровень падрыхтоўкі вайскоўцаў з розных кропак рэгіёна. Па папярэдніх выніках сярод лідараў прадстаўнікі Кобрынскага і Жабінкаўскага военкомата. У меня 8 офицеров, и они достойно показывают свои результаты на хорошо и отлично. Военный комиссариат Кобринского и Жабинковского района занимает по итогам данной проверки лучшие позиции по сравнению с другими. Сярод яго прадстаўнікоў і Вольга Раманус, прыклад не проста жанчыны ваеннай, а і паспяховага кар'ернага росту. Сёння на пасадзе намесніка ваеннага камісара і начальнік мобілізацыйнага аддзела. Не прагадала, калі змяніла прафесію настаўніка, у якой таксама рухалася па кар'ернай лесвіцы. Ушла я с гражданки, с должности заместителя директора по учебно-воспитательной работе школы. В коллективе педагогическом, можно подразделение сделать на ученический 1, педагогический 2 и родительский 3. Здесь те же категории, только призывники 1, военнообязанные 2, начальство наше, то есть офицеры, прапорщики, солдаты и сержанты 3, ну и если взять родные и близкие. Даказвалі свой прафесіяналізм падчас праверак камісіі Генеральнага штаба ўзброеных сіл Беларусі звыш 100 прадстаўнікоў ваенных камісарыятаў рэгіёна на працягу 2 тыдняў.